але працавіты народ не былі гультаямі ніколі. Не рвемся на захад, не прям на ўсход, да суседзям адносімся роўна. Мы маленькі, але вельмі мудры народ, і разважлівы, і памярковы. Спрабавалі чужынцы нас кінуць за народ, знішчыць мову, пазбавіць сумлення. Мы маленькі, але вельмі горды народ, не паставіш такі на калені. Толькі памяць хатыні і вострава слёз цяжкім каменем стукае ў грудзі. Просто мы, беларусы, і гэта наш лёс. І другі ніколі не будзе. Thank you.
Ну и, конечно, шановные, принимайте диплом за удел в нашем фестивале. Солигорщина славится не только...